Вітаю, гэта Тимофей і гэта ўжо 70-ы выпуск падкаста праз космас з аглядам навін. І ў гэтым выпуску пра місію Еўропа Кліпер да ледзянога спадарожніка Юпітера, на якім, магчыма, прысутнічае акіян, пра новае захапляльнае падарожжа марсахода Персевіранс, пра шмат абяцальную камету Сі-2023А3 і пра сонца, якое дакладна не знішчыць жыццё на нашай планеце ў бліжэйшы мільярд гадоў. Незвычайна пачнём гэты выпуск з падзеі, якая будзе чакаць нас у кастрычніку. А менавіта 10 кастрычніка зонд НАСА Еўропа Кліпер стартуе і адправіцца ў доўгачаканую місію па вывучэнні ледзянога спадарожніка Юпітера Еўропы, які навукоўцы лічаць адным з самых перспектыўных спадарожнікаў для пошуку жыцця за межамі Зямлі. Запуск запланаваны на 10 кастрычніка згодна з першапачатковым графікам агенцтва. Але ўсяго за некалькі месяцаў да гэтага каманда выявіла некалькі патэнцыйна неіспраўных транзістараў, якія пагражалі паставіць пад перанос усю місію. Любыя прыкметы жыцця на Еўропе хутчэй за ўсё будуць схаваныя ў велізарным, паўзбаўленым сонца акіяне, які, як падазраюць навукоўцы, плёскаецца пад ледзяной карой спадарожніка, таўшчыня якой складае прыкладна 16 кіламетраў. Аднак зонд Еўропа Кліпер коштам $5 мільярдаў не будзе шукаць само жыццё. Замест гэтага навукоўцы паспрабуюць вызначыць, ці ёсць на Еўропе неабходныя умовы для жыцця, прынамсі ў тым выглядзе, у якім мы яго ведаем тут на Зямлі. Касмічны апарат будзе запушчаны на ракете SpaceX Falcon Heavy з пускавога комплексу 39A у касмічным цэнтры імя Кеннеді НАСА ў Фларыдзе. Калі ўсё пойдзе па плане, зонд прыбудзе да Юпітера ў красавіку 2030 года, прарабіўшы касмічны шлях у 2,9 мільярда кіламетраў. Апынуўшыся паблізу Юпітера, Еўропа Кліпер не будзе прызямляцца на спадарожнік, а замест гэтага вывучыць яго падчас 49 пралётаў, шукаючы прыдатнае для жыцця асяроддзе, дзе магло б квітнець само жыццё. Гэта першая місія па даследаванні заселенасці акіянічнага свету. Больш за 4000 навукоўцаў і інжынераў унеслі свой уклад у місію з моманту яе стварэння 10 гадоў таму, а некаторыя з іх зараз працуюць кругласутачна, каб падрыхтаваць касмічны карабель да запуску. Набор з 9 навуковых інструментаў зонда будзе працаваць сінхронна, каб ацаніць таўшчыну ледзяной абалонкі Еўропы. Навукоўцы заінтрыгаваныя дзіўна малой колькасцю кратараў і расколін, якія пакрываюць паверхню спадарожніка, што сведчыць аб актыўнай ці нядаўняй геалогіі і, магчыма, аб узаемадзеянні з акіянам, калі ён існуе. Еўропа Кліпер таксама можа дапамагчы высветліць, ці існуюць арганічныя злучэнні, якія могуць служыць ежай для прымітыўных арганізмаў на Еўропе. Еўропа Кліпер абсталяваны гіганцкімі сонечнымі панелямі, каб улаўліваць слабае сонечнае святло, якое дасягае Юпітера, і выкарыстоўваць яго для атрымання энергіі. У цалкам разгорнутым стане зонд мае вышыню 5 метраў і шырыню 30 метраў, што робіць яго найбуйнейшым касмічным апаратам, калі-небудзь пабудаваным НАСА для планетарнай місіі. Зонд такі вялікі, таму што яму трэба выпрацоўваць сонечную энергію ў глыбокам космосе, а рэгіён Юпітера атрымлівае толькі 3-4% сонечнага святла, якое атрымлівае Зямля. Адсюль і такія доўгія крылы ў зонда. Сонечныя панелі ствараюць каля 700 Вт электраэнергіі, што прыкладна столькі, колькі трэба невялікай мікрахвалёвай печы або кававарцы для працы. Але апарат таксама нясе батарэі. Істотнай праблемай падчас распрацоўкі місіі было стварэнне такога вялікага касмічнага апарата, здольнага вытрымліваць інтэнсіўнае выпраменьванне вакол Еўропы. Падчас кожнага пралёту паверхня касмічнага апарата будзе падвяргацца ўздзеянню, эквівалентнаму некалькім мільёнам рэнтгенаўскіх здымкаў грудной клеткі. Таму каманда місіі распрацавала траекторыю, якая прадугледжвае прылёт, атрыманне неабходных навуковых дадзеных і вяртанне ў больш бяспечную прастору для апрацоўкі дадзеных і адпраўкі іх назад на Зямлю. А затым вяртанне для яшчэ аднаго пралёта, дзе касмічны карабель зноў будзе купацца ў гэтым радыяцыйным і небяспечным асяроддзі.
Гэты працэс таксама забяспечыць магчымасць частковага абнаўлення паміж пралётамі патэнцыйна няспраўных транзістараў на касмічным караблі, якія, як асцерагаліся навукоўцы, былі менш устойлівыя да радыяцыі, чым чакалася. Але па апошніх дадзеных трывожныя транзістары не ўяўляюць істотнай рызыкі для місіі. Місія разлічана як мінімум на 4 гады. Пасля яе завяршэння серыя запускаў рухавікоў прывядзе да сутыкнення апарата з Ганімедам, найбуйнейшым спадарожнікам у сонечнай сістэме і трэцім па адлегласці ад Юпітера сярод 4 галілеевых спадарожнікаў. Прыкладна ў той жа час Ганімед будзе вывучаць іншая еўрапейская місія JUICE, якая, магчыма, зможа назіраць сутыкненне Europa-Clipper з спадарожнікам. Аднак цяпер уся наша ўвага прыкавана да запуску Europa-Clipper да яго ледзянога спадарожніка і яго падземнаму акіяну, які так дражніць навукоўцаў. А каб не прапусціць гэты гістарычны запуск, далучайцесь да сацыяльных сетак падкаста, усе спасылкі ў апісанні. Марсаход Perseverance дасягае новых вышынь, паднімаючыся па краі кратара Джезераў, і на дадзены момант ён ужо падняўся на 300 метраў вышэй першапачатковага месца пасадкі. Цяпер марсаход знаходзіцца на шляху да свайго першага навуковага прыпынку пад назвай Док Кастл, рэгіёну, які прадстаўляе цікавасць за яго патэнцыйнага размяшчэння старажытных марсіянскіх карэнных парод у адкрытых скалах. Марсаход пачаў свой шматмесячны шлях да краю кратара ў сярэдзіне жніўня у рамках бонуснага паходу пасля выканання сваіх першапачатковых навуковых мэт. Падарожжа з'яўляецца спробай вывучыць зусім іншы і значна больш стары рэгіён, чым той, які Perseverance даследаваў да гэтага часу. Марсаход таксама збярэ пробы для запаўнення сваіх астатніх 13 прабірак. Гэта пробы, якія, як я спадзяюся, будуць дастаўлены на зямлю калі-небудзь, калі місія NASA па вяртанні проб з Марса нарэшце будзе зацверджана. Марсаход ужо скінуў рэзервовую копію раней сабраных проб на дно кратара Джезеру, дзе яны чакаюць, калі іх забярэ амбіцыйная праграма, чыя праблемная архітэктура і бюджэт усё яшчэ абмяркоўваюцца NASA і Еўрапейскім касмічным агенцтвам. Perseverance зараз ідзе па маршруце, спланаваным яго камандай навукоўцаў і інжынераў, якія былі ўражаны тым, што наогул існуе прымальны маршрут да Докс Кастл, па якім можа праехаць марсаход. Хоць яго шлях быў створаны на аснове арбітальных здымкаў, марсаход спадзяецца на сваю аўтаматычную навігацыйную сістэму, якая забяспечвае яго бяспеку, пакуль ён манеўруе па складанаму марсіянскаму маршруту. І гэты шлях няпросты, асабліва пасля мясцовай пылавой буры, якая здарылася ў канцы мінулага месяца. Навукоўцы спадзяюцца, што марсіянскае неба хутка пасвятлее, таму што яны, як і мы, чакаем захапляльных здымкаў, калі Perseverance завершыць свой пад'ём. Камета Си-2023А3 або Цзиньшань-Атлас – далёкі аб'ект, які бярэ свой пачатак у воблаку Аорта. Яна праляцела міма Сонца і ўжо дасягнула перыгелія 27 верасня, у той час, калі я запісваю выпуск падкаста. Аднак у першай палове кастрычніка камета будзе бліжэй за ўсё да Зямлі. Гэта зробіць камету бачным на начным небе. Аб'ект ужо некаторы час бачны на паўночным начным небе, хоць яго яркасць яшчэ не самая высокая з пункту гледжання назіральніка з Зямлі. Але гэта не мяняе таго факта, што камету можна ўбачыць. І добрым прыкладам таму з'яўляецца відэа, зробленае адным з астранаўтам NASA Мэцью Дамінікам з борта міжнароднай касмічнай станцыі. Абавязкова паглядзіце на гэта відэа ў сацыяльных сетках падкаста. Дасягнуўшы перыгелія, аб'ект пачаў выдаляцца ад Сонца ў накірунку да Зямлі. Бліжэй за ўсё да нас камета будзе 12 кастрычніка, калі будзе знаходзіцца на адлегласці прыкладна 70 мільёнаў кіламетраў ад нашай планеты. Крыху раней, 9 кастрычніка, з надыходам прыцемкаў яе можна будзе ўбачыць неўзброеным вокам. І, напрыклад, 11 кастрычніка камета павінна быць бачная над заходнім гарызонтам на вышыні каля 4 градусаў. Падлічана, што ў пэўны час камета Цзиньшань-Атлас можа быць адной з 50 самых яркіх кропак на небе. Магчыма, яна нават стане ярчэй за Юпітер. Назіральнікаў начнога неба чакае сапраўды дзіўная з'ява, пры ўмове, што прагнозы адносна аб'екта спраўдзяцца.
Некаторы час меркавалася, што камета Цзыцзіньшань-Атлас пачне распадацца па меры набліжэння да сонца, але ў цяперашні час няма ніякіх прыкмет таго, што яна будзе знішчана. Гэта азначае, што праз некалькі дзён нам трэба чакаць назірання з зямлі, якія могуць надоўга застацца ў нашай памяці. Аб'ект Сі-2023А3 быў выяўлены параўнальна нядаўна з дапамогай аднаго з тэлескопаў пад назвай «Атлас». Гэта адбылося ў лютым 2023-га. Аднак у рэшце рэш высветлілася, што некалькі тыднямі раней 9 студзеня яго ўпершыню знайшлі ў астранамічнай абсерваторыі Цзыцзіньшань у Кітаі. Адсюль і такая складаная назва. А я спадзяюся, што ў нас атрымаецца ўбачыць гэтую непрадказальную камету на ўласныя вочы. І яшчэ адна добрая навіна. Новае даследаванне паказвае, што жыццё на зямлі не знікне на працягу наступнага мільярда гадоў, як лічылася да гэтага часу. Павышэнне яркасці сонца можа ўплываць на геахімічныя працэсы на зямлі дастаткова слаба. Сонца знаходзіцца на паўдарозе свайго жыццёвага тэрмаядзернага сінтэзу. Сонцу каля 5 мільярдаў гадоў, і хоць яго жыццё далёка ад завяршэння, яно мае некаторыя выяўленыя змены па меры старэння. На працягу наступнага мільярда гадоў сонца будзе працягваць свяціць ярчэй. Па меры таго, як сонца займаецца сваёй справай, ператвараючы вадарод у гелій, суадносіны вадароду і гелія ў яго ядры мяняюцца. З часам ядро паступова ўзбагачаецца геліем, а па меры назапашвання гелія ў ядры шчыльнасць ядра павялічваецца, што азначае, што пратоны больш шчыльна спакаваныя. Гэта стварае сітуацыю, калі сонца можа больш эфектыўна ператвараць вадарод. Канчатковым вынікам з'яўляецца павелічэнне свяцільнасці сонца. Свяцільнасць сонца ўжо павялічылася прыкладна на 30% з моманту яго ўтварэння, і гэтае павелічэнне будзе працягвацца. А любое павелічэнне свяцільнасці сонца можа мець эфект на зямлі. Экалагічныя цыклы, такія як цыклы вугляроду, азоту і фосфару, падтрымліваюць біасферу зямлі. Па меры таго, як сонца становіцца ярчэй, яно будзе ўплываць на гэтыя цыклы. У тым ліку карбанатна-сілікатны цыкл, які стрымлівае назапашванне вуглякіслага газу ў атмасферы планеты. Але ў нас адмена. Цяпер навукоўцы гавораць, што праз мільярд гадоў такога не адбудзецца. А ўсе папярэднія даследаванні па іх дадзеных былі недакладнымі. Так што жыццё на нашай планеце за гэты тэрмін не загіне. Яно працягнецца больш за 1,5 мільярда гадоў. І знішчыць яго зноў-такі павышэнне актыўнасці сонца. Менавіта столькі часу трэба для таго, каб павышэнне тэмпературы запусціла вільготны парніковы эфект. У атмасферы скачкападобна вырасце ўтрыманне вадзяной пары і стане настолькі горача, што зялёныя расліны і вялікая частка біасферы гэтага папросту не перажывуць. Але ж усё ж такі гэта пакуль толькі даследаванне, і яно, магчыма, таксама будзе яшчэ удакладняцца. А гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці вам у гэтым выпуску. Цяпер пагаворым пра самыя цікавыя падзеі наступных 2 тыдняў. 2 кастрычніка кольцападобнае сонечнае зацьменне будзе відаць у некаторых частках паўднёвай часткі Ціхага акіяна, на поўдні Чылі і на поўдні Аргенціны. Падчас кольцападобнага сонечнага зацьмення месяц здаецца крыху менш за сонца і закрывае большую частку сонечнага дыска на некалькі хвілін. Кольца сонечнага святла, якое атачае месяц у гэты час, з'яўляецца прычынай таго, што яго таксама завуць вогненным кольцам сонечнага зацьмення. Максімальнае зацьменне адбудзецца ў 21:45 па беларускім часе. Спасылку на онлайн-трансляцыю вы знойдзеце ў сацыяльных сетках падкаста за дзень да падзеі. 14 кастрычніка месяц асветлены на 90% і Сатурн сустрэнуцца ў сузор'і Вадалея. Планета ўзыдзе ўвечары і будзе бачна няўзброеным вокам. Акрамя гэтага, чакаем камету, запуск місіі да Еўропы і, канешне, чакаем запуску Старшып, які адбудзецца не раней за канец лістапада. Дзякуй, што даслухалі да канца і, як заўсёды, падзяка маім патронам. Далучайцеся, пачуемся ў кастрычніку.